Ну, я уже сказал, что богатый человек должен работать на свою родину. Мне его просто жаль, поэтому ты заметил, я молчу. Это просто, знаете, это извращение. Па меры таго, як Украіна ўсё больш закідвае на адрас Беларусі абвінавачванне, што Беларусь хоча напасці на Украіну, міжнародная вага беларускага пытання расце. Гэтую тэму абмяркоўваюць у Еўропе. З гэтым быў звязаны тэлефонны званок прэзідэнта Францыі Эммануэля Макрона Александру Лукашэнку. Лукашенко вымушаны быў апраўдвацца, і эта тэма абмяркоўваецца ў еўрапейскіх медыях. Такая міжнародная ўвага да Беларусі, гэта добра ці кепска? Добрае пытанне, і адказ на яго неадназначны. З аднаго боку адбываецца такая дэманізацыя Беларусі ў вачах заходнікаў, а з іншага боку Лукашенко можа выкарыстаць гэтую сітуацыю дзеля таго, каб, умоўна кажучы, прадаваць паветра. То бок ніякіх рэальных сведчанняў пра тое, што Беларусь збіраецца напасці на Украіну, пакуль не бачна. Але Лукашенко можа зрабіць такую сітуацыю, што скажа: ну добра, а што вы мне заплаціце за тое, каб я адмовіўся ад сваіх планаў, ад тых планаў, якіх хутчэй за ўсё і няма. То бок гэта, умоўна кажучы, прадаваць паветра, прадаваць тавар, якога ў цябе няма. І гэтым Лукашенко можа гуляць даволі спрытна. Але цяпер відавочна, што Лукашенко баіцца, ён адчувае сваю уразлівасць і таму не уступае ў палеміку з афіцыйным Кіевам увесь час по любой подставе, а толькі час ад часу неяк каментуе і абвяргае тыя закіды украінскага боку. Мне его просто жаль, поэтому ты заметил, я молчу. Не дай бог попасть в такую ситуацию. Гэтым тыднем працягвала абвастрацца армянская тэма, армянскае пытанне. Утверждение о том, что Москва как не так себя ведет с Арменией, это просто, знаете, это извращение. То есть это извращенная логика, но действительно до уровня какого-то такого, что-то непотребного, потому что такое еще и придумать надо было. Гэтая тэма пачалася падчас саміту Еўразійскага саюзу, калі лідары краін чальцоў прынялі заяву наконт таго, што Арменія павінна правесці рэферэндум наконт выхаду з Еўразійскага звязу. І потым працягвалася, калі прэм'ер Арменіі Нікал Пашынян заявіў, што такога пытання няма, і таму не варта праводзіць рэферэндум. Гэта ўсё перадвыбарчая рыторыка, і краіны лаяльныя Расіі хочуць неяк паўплываць на парламенцкія выбары ў Арменіі. Чаму Лукашенко так перажывае за Арменію? І тут цікава, як гэтая тэма далучная да беларускага пытання. Справа ў тым, што гэтае пытанне пра дыстанцыяванне ад Расіі і збліжэнне ці нават інтэграцыю ў еўрапейскую супольнасць рана ці позна паўстане перад Беларусію пасля Лукашэнкі, бо беларускія дэмакратычныя сілы адназначна арыентуюцца на інтэграцыю ў еўрапейскую супольнасць. І Беларусь можа ў пэўным сэнсе апынуцца ў той сітуацыі, у якой цяпер апынулася Арменія. І зразумела, што Масква не хоча адпускаць Арменію. Масква будзе змагацца за тое, каб Арменія засталася ў сферы ўплыву Расіі. Вот мы сейчас переживаем все, что происходит на украинском направлении. А с чего началось-то? Со вступления или попытки вступления Украины в ЕС. І не выпадкова Владимир Путин намякае, што Арменія можа паўтарыць лёс Украіны, што давядзецца сілаю
прымушаць Арменію заставацца ў расійскай палітычнай геапалітычнай арбіце. А Лукашенко тут, як звычайна, на падхваце, ён таксама вельмі варожа ставіцца да самой ідэі інтэграцыі Арменіі ў Еўропу, і таму тут бяжыць наперадзе паравозу і кажа тое, чаго можа соромится сказать сам Владимир Путин. Но не зря руководство Армении зря так поступает. Это доходит до унижения. Доходит до унижения Евразийского экономического союза. Армянам надо быть очень аккуратными, а народ, чтобы, упаси Господь, не повторить то, что произошло в Украине. Весь час ушчувае Арменію і папярэджвае пра негатыўныя наступствы для армянскага геапалітычнага выбару. Чаму Арменія можа выбіраць, а Беларусь не? Сапраўды, тут сітуацыя такая, што Арменія можа сабе дазволіць свабоду выбару, пэўную свабоду выбару і геапалітычнай арыентацыі, і пошукі альтэрнатыўных крыніц газу, і увогуле можа больш дыстанцыявацца ад Масквы. А вось Беларусь настолькі моцна заангажавана з Расіі, настолькі вялізная залежнасць ад Расіі і ў эканамічным, і ў фінансавым, і энергетычным, і ваенным, замежнапалітычным, інфармацыйным, ідэалагічным плане ад Расіі, што цяпер Лукашенко не можа вось так узяць і пачаць рух у іншы бок. Вялізная ступень залежнасці ад Расіі. І вось менавіта па ступені залежнасці Беларусь тут моцна адрозніваецца ад Арменіі, якая апошнім часам робіць крокі для таго, каб, ну, скажем так, павялічыць свабоду маневру ў замежнай палітыцы. Привет, Дмитрий Аркадьевич. Как жив ты, здоров? Я хорошо. Наконец-то ты появился на родине. Спасибо, что пригласили. Адбываюцца нейкія рухі ў пытанні калійных угнаенняў Беларусі. Вядома, што Злучаныя Штаты адмянілі санкцыі адносна Беларусь-Калія і ўвогуле адносна экспарту калійных угнаенняў. І Злучаныя Штаты, як уже цяпер вядома, аказваюць ціск на Літву, Польшу, Украіну у тым плане, каб гэтыя краіны дазволілі сваю тэрыторыю для транзіту, экспарту беларускага калія за мяжу. Чаму для Беларусі калій так важны? Калій для Беларусі стратэгічны тавар. Ад калія, ад продажы калія, ад экспарту калія беларускі бюджэт атрымоўвае даволі вялікія грошы. Якую долю, які працэнт цяпер сказаць цяжка, бо беларускія ўлады засакрэцілі інфармацыю, засакрэцілі важныя лічбы, колькі, куды і за які кошт Беларусь прадае калій. Тым не менш, відавочна, што для Беларусі, для беларускага бюджэту гэтае пытанне вельмі важнае. І цяпер вакол яго адбываюцца пэўныя дыскусіі, пэўныя рухі. Сам Лукашенко апавядаў пра тое, што падчас перамоваў з прэзідэнтам Францыі Макронам абмяркоўвалася гэтае пытанне, і Лукашенко хоць і казаў, што нам ужо гэта не вельмі цікава, што беларускі калій законтрактаваны, усе аб'ёмы і няма свабодных магчымасцей кудысьці яшчэ экспартаваць. Тым не менш, ён казаў, што нам, конечно, выгадней было бы транзит праз літоўскі порт Клайпеда. Это было б выгадней, гэта давала б больш маржынальнасці, ну, але вось ёсць як ёсць. Потым мінулым тыднем Лукашенко сустракаўся з генеральным дырэктарам харчовай сельскагаспадарчай арганізацыі ААН, дзе таксама абмяркоўвалася праблема калія, дзе Лукашенко казаў, што вось ёсць праблема голода ў свеце, і экспарт беларускага калія мог бы тут дапамагчы, што на долю Беларусі прыходзіцца 10-20% мировога экспарту гэтага угнаення.
І вось тыя санкцыі, якія ёсць адносна Беларусі, яны моцна перашкаджаюць вырашыць гэтую праблему. Всякие санкционные ограничения, всякая попытка изолировать Беларусь от мирового рынка минеральных удобрений контрпродуктивно и очень негативно влияет на обеспечение людей планеты продуктами питания. Потым была сустрэча з Дмітрыем Мазепіным, расійскім бізнесменам беларускага паходжання. Гэта акцыянер расійскай кампаніі «Уралкалі». Пра што абмяркоўвалі яны з Лукашэнкам, невядома, тым не менш, некія рухі вакол гэтага пытання адбываюцца. Ну, я уже сказал, что богатый человек должен работать на свою родину. Поэтому мы бы хотели, это предложение нашего премьер-министра, подумать о перспективах нашего сотрудничества. І тут Лукашенко, хутчэй за ўсё, баіцца прагадаць, баіцца прадзешавіць. Магчыма, што ён зараз спрабуе прадаваць, скажем, некі актыў калійны, магчыма, актыў Нежын, адначасова і амерыканцам, і вось расейцам, з тым, каб паміж імі была некая канкурэнцыя, каб набыць цэну, каб увогуле зрушыць гэтае пытанне і стварыць больш выгадныя ўмовы. Ці звязана калійная тэма з вызваленнем палітвязняў? Так, падчас перамоваў Беларусі з Злучанымі Штатамі гэтае пытанне абмяркоўвалася, і фактычна вось зняццё санкцый з Беларусь-Калію адбылося ў абмен на чарговае вызваленне чарговай партыі палізняволеных беларускім рэжымам. Таму гэтае пытанне стаіць на парадку дня, і магчыма нават, што вось тая паўза, якая звязаная з тым, што Джон Коул, спецпрадстаўнік прэзідэнта США, так і не прыехаў у Беларусь, хаця абяцаў, магчыма, якраз звязана з тым, што не ўдаецца арганізаваць вось той абмен, які б задаволіў абодва бакі, то бок колькасць палітвязняў беларускіх, абмен на зняццё санкцый з беларускага калію уже краінамі еўразвязу. Ну, гэта меркаванне, гэта гіпотэза, пакуль не зусім да канца зразумела, на якім пытанні спаткнуліся абодва бакі падчас гэтага перамоўнага працэсу.